Ужо 12 раз запар Столін становіцца месцам правядзення міжнароднага турніра па міні-футболе, прысвечанага памяці першага дырэктара Столінскай сярэдняй школы нумар 1 Мікалая Абадоўскага. Каманды з Гомеля і Жыткавічаў, Брэста і Баранавічаў, Ліды і Вацэвічаў і Пінскага раёна, а таксама з украінскага Нававалынска з'ехаліся сюды, каб пазмагацца за званне лепшых. П'ятий турнір, який ми приїжджаємо до вас. Таким самим чином ваша команда приїжджає до нас в гості. Дуже хороші змагання, дуже хороший турнір. Цікаві команди, умови для проведення хороші, хороші зали теплі. Якби в нас трошки гірші умови на Україні, на даний час в нас саме в Нововолинську. Ми дуже задоволені. Мы вчера играли с Гомелем, мы 4-1, ну, выиграли. Я забил один мяч. И вчера мы еще с Столином играли. И тоже 5-1 выиграли, я дал голевую передачу. Мы сегодня играли с Перехонском и выиграли у них 4-2. Я не забил, ну, потому что я играл в защите, але Перехонск, не скажу, что слабенький, он и сильный. На працягу 3 дзён спартсмены з дзевяці каманд дэманстравалі свае здольнасці ў самым масавым відзе спорту. Атмасфера гульні, саперніцтва, станоўчых эмоцый і футбольнага духу ў літаральным сэнсе захліствала спартыўную залу. Все соперники были сильные, но мы считаем, что мы играли, как они. То есть немножко уступали, где-то не повезло, где-то повезло. Там большую часть было выиграть Украину сложно. У них вратарь сильный и нападение жестко сильное. Эмоции самые положительные. Турнир проходит на самом высоком уровне. Очень сильные команды. Цель основная – это популяризация футбола, развитие дружественных отношений между районами, областями и государствами. Несмотря на юный возраст, демонстрируют свое мастерство на высшем уровне. Арганізатары спаборніцтва сцвярджаюць, што галоўнае не перамога, а сам дух саперніцтва зарад бадзёрасці, сяброўства і здаровага ладу жыцця. Марыя Кобец, Юрый Печур, Аляксандр Дзяшэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».